Слухай, Ізраїлю, Слухай, Ізраїлю, слухай, Ізраїлю, Господь гета Бог твой, Господь гета Бог твой, Господь один. О, Ізраїль, Шима Слухай, Ізраїлю, Слухай, Ізраїлю, слухай, Ізраїлю, слухай, Ізраїлю, Господь гета Бог твой, Господь гета Бог твой, Господь один. Слухай, Ізраїлю, Слухай, Ізраїлю, слухай, Ізраїлю, слухай, Ізраїлю, Господь гета Бог твой, Господь гета Бог твой, Господь один. О, Ізраїль, Шима Ізраїль. О, Ізраїль, Шима Слухай, Ізраїлю, слухай, Ізраїлю, Слухай, Ізраїлю, Господь гета Бог твой, Господь гета Бог твой, Господь один. Слухай, Ізраїлю, Слухай, Ізраїлю, слухай, Ізраїлю, слухай, Ізраїлю, Господь гета Бог Господь гета твой, Бог твой, Господь один. О, Ізраїль, Шима Ізраїль. О, Ізраїль, Шима Слухай, Ізраїлю, слухай, Ізраїлю, Господь гета Бог Господь твой, гета Бог твой, Господь один. Слухай, Ізраїлю, Слухай, Ізраїлю, слухай, Ізраїлю, слухай, Ізраїлю, Господь гета Бог твой, Господь гета Бог твой, Господь один. О, Ізраїль, Шима Ізраїль. О, Ізраїль, Шима
Израилю, Господ гэта Бог твой, Господь это Бог твой, Господ один. Слухай, Израилю, Израилю, слухай, Израилю, слухай Израилю, Господ гэта Бог Господь твой, это Бог твой, Господ один. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Ласка Пана нашого Єсуса Христа, і любов Бога Отця, і єдність Духа Святого, нехай будуть з усіми вами. И с Духом Твоим. Радостно вас вітать, дорогие браты и сестры, в этот летний день, у неделю, коли Бог збирає нас разом, каб открывать нам таямницы Валадарства Небесного, валадарства, до якого уже сёння кожнага з нас запрашае, каб наше жыццё сапраўды было прасторай і месцам, дзе валадарыць Бог, дзе Ён вырашае розныя нашыя праблемы, пытанні, цяжкасці, паказвае сэнс, чаму гэта адбываецца, як ісці гэтым шляхам нашага жыцця. І мы падчас гэтай святой імшы пакліканыя, каб Бога запрасіць, бо Ён заўсёды прыходзіць да нас, але не заўсёды мы гатовыя яго ў сваё жыццё прыняць. Таму запрашаю вас, браты і сёстры, у гэты прыгожы дзень, каб Бога запрасіць, не баяцца яго, папрасіць у яго таксама гэтай адвагі, каб Бог стаў для нас нашай апорай, нашым скарбам. Гэтую святую імшу малюся за ўсіх вас, за нашых парафіянаў, за нашыя сем'і, за нашых родных, блізкіх, асабліва за тых, хто церпіць цяпер, хто найбольш патрабуе гэтай Божай прысутнасці і ягонага дотыку. Перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы маглі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся. Богу всемогутному і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помоліться за мяне да Пана Бога нашого. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу, А на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Отче всемогутный,
помолимся. Боже, абаронца ўсіх, хто на Цябе спадзяецца, без Цябе няма нічога моцнага, нічога святога. Атулі нас Тваёй міласэрнасцю і навучы нас мудра карыстацца зямнымі дабротамі, каб яны вялі нас да добра вечнага. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Чытанне першай кнігі валадарстваў. У тыя дні у Гібеоне з'явіўся пан Саламона ўначы падчас сну і сказаў: «Што хочаш, каб я даў табе?» І сказаў Саламон: «Цяпер, пане мой Божа, ты паставіў каралём слугу твайго замест бацькі майго Давіда. Але я малады і недасведчаны, каб валадарыць. І вось слуга твой сярод народа твайго, які ты выбраў. Народа такога вялікага, што яго нельга палічыць і перапісаць. Таму дай слузе твайму сэрца, якое будзе разумець, як кіраваць народамі, як адрозніваць добро і зло. Бо хто ж можа кіраваць такім вялікім народам, як твой?» І спадабалася пану тое, аб чым Саламон папрасіў у яго. Тады пан сказаў яму: «Паколькі ты папрасіў сабе гэта, а не прасіў доўгага жыцця, багацця або згубы сваіх ворагаў, але папрасіў розуму, каб умець судзіць, то я зраблю паволі слова твайго. Я дам табе такое мудрае і разумнае сэрца, якога не было да цябе і нікога не будзе пасля цябе». Гэта Слово Божае. Як же люблю я Твой закон, о Пане, як же люблю я Твой закон, о Пане. Я сказав, мой лёс, Пане, заховать Твое словы. Закон вуснаў Твоих для мяне лепший, чем мноство золота и сребра. Як же люблю я Твой закон, о Пане. Милость Твоя нехай мяне сутяшае, як сказав Ты слузе свайму. Милосердность Твоя нехай придет до мяне, и я буду жить, бо закон Твой сутяшение мое. Як же люблю я Твой закон, о Пане. Тому я люблю Твои заповеди, больше, чем золото чистое. Тому керуюся усіми загадами Твоими, и ненавиджу кожний шлях и лживый. Як же люблю я Твой закон, о Пане. Цудовные свідчення Твоє, тому заховує їх душа моя. Открыття слов Твоих освятляє,
і дає розуміння простим. Як же люблю я Твой закон, о Пане. Читання послання святого апостола Павла до римлянаў. Браты, мы ведаем таксама, што тым, хто любіць Бога, пакліканым па Яго пастанове, усё садзейнічае дзеля добра іхняга, бо каго Ён наперад пазнаў, таго і прадвызначыў быць падобным да вобраза Сына Свайго, каб Ён быў першародным між многімі братамі, а каго прадвызначыў, таго і паклікаў, каго паклікаў, таго і апраўдаў, а каго апраўдаў, таго і ўславіў. Што ж скажам на гэта? Калі Бог за нас, хто супраць нас? Той, які Сына Свайго не пашкадаваў, але аддаў Яго за ўсіх нас, як жа нам не дасць і разам з ім усяго? Гэта Слова Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Благословленный Ты, Отче, Пан неба и земли, бо Ты открыл таямницы владарства детям. Аллилуйя, Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія паводле Матвея. Хвала Тобі, Пане. У той час Езус сказаў народу: «Валадарства нябеснае падобнае да скарбу, схаванага ў полі, які знайшоў чалавек і ўтаіў. У радасці ад гэтага ён ідзе і прадае ўсё, што мае, і купляе гэтае поле. Яшчэ валадарства нябеснае падобнае да купца, які шукае прыгожых пярлін. Знайшоўшы адну каштоўную пярліну, ён ідзе і прадае ўсё, што мае, і купляе яе». Гэта слова Пана. І Христе. Вось такое доўгое Евангелие сёння мы пачулі. Трываем апошнія тыдні у такім фрагменце Святога Пісання, дзе Езус вучыць народ пра свае прыпавесці, пра свае прытчы, расказвае такія гісторыі жыцця, якія маюць глыбокі, вельмі таямнічы сэнс, які раскрывае нам вочы на розныя нашыя унутраныя перажыванні. І ось, не ведаю, як вам, яшчэ з галавы не выходзіць прыпавесць, якую мы пачулі тыдзень таму, пра гаспадара, які добрай пшаніцай поле засеяў, а прыйшоў вораг і пасеяў каласоўнік, сарнякі.
І гаспадар вырашыў не вырываць адразу, да, сарнякі, гэты галасоўнік, а пачакаць жніва, каб не знішчыць пшаніцу. Да, і вот так вот хожу, думаю, что за такое? Вось, што добры з натуры кожны чалавек, у тым ліку я, і многа добра ўнутры ёсць, але ёсць і сарнякі. Але цікава, што Бог спакойна на гэта глядзіць. Ён дазваляе расці аднаму і другому. Да? Вот видите, як моцна могуць прамаўляць прыпавесці. З адным разам так іх і не уловіш іх значэнне, да? І трэба хадзіць і разважаць. А Еўс кажа, ну калі вам спадабаліся прыпавесці, то яшчэ парачку трымайце. Вось, і сёння нам расказвае прыпавесці пра скарб, пра штосьці вельмі каштоўнае, пра найвышэйшае дабро. І сённяшняе слова увогуле пачынаецца з гісторыі караля Саламона. Як толькі ён становіцца каралём, садзіцца на трон, і Бог яму кажа: цяпер вот можаш папрасіць у мяне, што хочаш. Вот Бог ставіць такую сітуацыю, дзе ты можаш выбраць сабе, што для цябе будзе самым каштоўным. Я думаю, што для нас не проста так. Нам, можа, ў жыцці і не было такіх сітуацый занадта, калі нам так казалі: вот папрасі, што хочаш, што табе дам. Да? Можа, таму такія казкі паяўляюцца пра залатую рыбку, там, пра джына, там, яшчэ штосьці. Бо чалавек ось, усё ж такі у сваёй мудрасці такія сітуацыі праецыруе, да? Стварае, каб усё ж такі адказаць на пытанне, чаго я сапраўды хачу ў гэтым жыцці. І от уявіць сябе на месца Саламона. Сказаў бы, хачу многа жанчын. Былі б многа жанчын. Там, многа грошай, без праблем. Там, каб перамагаць ворага ўсіх сваіх, без праблем. А Саламон вот так сядзіць, думае, і што ён просіць? Мудрасці, так, каб кіраваць народам, які Бог яму даручыў. Вельмі прыгожая гісторыя, якая кранае сэрца, таму што мы ведаем добра з жыцця, што цяжка ўвогуле нешта выбіраць, калі ёсць выбар. Калі выбіраць прыходзіцца паміж добрым і лепшым, яшчэ цяжка, яшчэ больш цяжка. А Евангелие сёння нам кажа пра тое, што валадарства нябеснае, яно вельмі падобнае на такую сітуацыю, што чалавек знаходзіць скарб. І гэта не канец. Адна справа знайсці скарб, а другое яшчэ ўзяць яго сабе. Гэта значыць, для гэтага трэба прадаць усё, каб гэты скарб выбраць. І вот у чым загвоздачка. Часамі хацелася б нам ўсё злучыць, і адно мець, і другое. Да? А калі прыходзіць сітуацыя, што трэба нешта выбраць, мне здаецца, што многія з нас часта такіх сітуацый увогуле пазбягаюць альбо адкладваюць гэты час выбару, каб пакуль што не выбіраць. Неяк так мне успамінаецца такіх многа прыкладаў, калі ось тыдзень таму скончыўся чэмпіянат свету па футболе, там быў матч Гішпанія, Аргентына, Гішпанія выйграла 1-0, там вось быў такі левы абаронца зборнай Іспаніі Марк Кукурелья. Я не знаю, я яго сюды глядзеў, ён гуляе, мяне сюды нервіраваў троху. Ён такі мае 2 кілаграма волос так на галаве, такі кучаравы, так лётае. Я не ведаю, як бы многія з яго смяюцца, многа карыкатур, мемаў у інтэрнэце ёсць. Вот. Яшчэ калі ён галы забівае, ён так смешна празнуе, так як пінгвінчык, так вось, некі ён дзіўны, да? А вот на гэтым тыдні, так вядома, пасля чэмпіянату свету, многа гісторый, всякага такога. І пра яго прачытаў, які цяпер яго інтэрв'ю ўзялі, і ён раскрыў, ён ніколі не гаварыў пра гэта. Аказваецца, што ў яго нарадзіўся сын з аўтызмам. Вось. І ён спецыяльна для гэтага сына такую нарасціў шавелюру, каб сын, гледзячы футбол, адразу мог бачыць, дзе тата бегае. Да? Для гэтага вось так. Да, ён спецыяльна вось так празнуе, таму што сыну падабаюцца такія пінгвінчыкі, ён проста хоча яго парадаваць. Яшчэ там многа такіх нюансаў прачытаў, і, ведаеце, так сэрца так ускалыхнулася. Думаю, вот чалавек, да, чалавек, вот глядзіш, і можна так лёгка асудзіць, пасмяяцца з чалавека, да, а чалавек вот мае свой скарб, да, свайго сына, да, якому Бог даў такога асаблівага.
з хваробай, але асаблівае дзіцятка. І гэты чалавек, ён не думае, не перажывае занадта. Яму гэта каштуе, думаю, гэтыя смевы, падколы і многа чаго іншага. Вось, але ён дзеля свайго скарбу з гэтым лічыцца. Гатовы гэта цярпець, гатовы паносіць такія кошты, да, каб вось ягонаму сыну было радасна, каб ён мог бачыць тату, каб адчуваў ягоную апеку, што ўсё як бы для яго. Да? І вось гэта такая простая футбольная, можна сказаць, гісторыя, яна вельмі мудрая. Узгадваюцца мне людзі так, у жыцці, пару чалавек такіх сустрэў, якія, напрыклад, нават выбіралі працу, хоць было вельмі цяжка, але, напрыклад, ім запрапанавалі працу такі графік, што, па-першае, далёка ад касцёла вельмі, а па-другое, што амаль нерэальна будзе ў нядзелю ў касцёл, і гэта было вельмі цяжкое рашэнне, людзі вельмі рызыкавалі тым, што могуць доўга не знайсці ніякай працы. Але ўсё ж такі для іх было настолькі важна, каб ўсё ж такі быць у нядзелю ў касцёле, каб быць бліжэй да касцёла, што рызыкавалі так. Да? І я па-чалавечы не ведаю, як бы я паступіў. Вот, але гляджу, вот ёсць такія не святары, да, не манахі, не светскія людзі, якія так хочуць быць блізка Бога, што гатовы дзеля гэтага вот так рызыкаваць. Да? Ведаю, што многа сямей у нашай парафіі часта сустракаецца з выбарам, бо трэба неяк жыць, асабліва маладыя сем'і, да? І неяк умовы жыцця, можа, якое жыллё сабе збудаваць. Да? І такія сем'і становяцца перад выбарам, дзе працаваць. Мужчыны часта ідуць, да, у дальнабой, да, каб зарабіць хоць штосьці, бо на рынку працы не так шмат такой, якая дазволіць аж такія умовы збудаваць. І я ведаю, што часта ёсць такі вот у сэрцы цяжкі выбар. З аднаго боку, да, гэта варыянт нешта зарабіць, з другога боку, як самі добра ведаеце, церпіць сям'я, адзінства ў сям'і, это парушае ўсе гэтыя адносіны. Да? І таксама вот становіцца пытанне, што ёсць тваім скарбам. Вельмі цяжка знайсці нейкі баланс у гэтым. І от наколькі мы патрабуем частага дотыку Слова Божага, каб у такіх сітуацыях прымаць правільныя рашэнні, добрыя рашэнні, якія прынясуць нашым сэрцам супакой. Яшчэ сённяшнія прыпавесці, вот я пра гэта ўжо трошкі сказаў, кажуць пра гэтую дарогу. Глядзіце, што вот першы чалавек знайшоў гэты скарб у полі, адна справа знайсці, але гэта яшчэ не значыць, што я жыву гэтым скарбам. Яшчэ трэба яго, па-першае, утаіць, даць яму час, каб яго не скралі, да, каб пра яго паразважаць, а потым гэты скарб яшчэ і набыць. Чаму гэта кажу? Таму што думаю, што ўсе тут прысутныя, якія прыходзяць у касцёл, разумеюць, які ёсць самы галоўны скарб. Это Езус Христос, яго шлях, тое жыццё, якое ён хоча нам даць. Здаецца, усе мы яго знайшлі у большай ці меншай ступені, але гэта яшчэ не значыць, што мы гэты скарб прынялі ў сваё жыццё. І вот гэта таксама можа нас часта мыліць, што мне здаецца, што калі я гэта зразумеў, гэтага дастаткова. Яшчэ недастаткова. Зразумець, знайсці адно, а набыць, прыняць у сваё жыццё, пачаць жыць гэтым новым жыццём, гэта ўжо другое. Цікава, што сённяшнія прыпавесці паказваюць нам две сітуацыі, два тыпы людзей. Што ў першай сітуацыі чалавек выпадкова знайшоў гэты скарб. Просто нешта там поле араў, опа, і тут знайшоў. А ў другім выпадку купец, які шукае каштоўных пярлін. Гэта чалавек, які ўсё сваё жыццё шукаў пярліну, жамчужыну, калі што, жамчужыну, да, гэтую пярлінку. І шукаў, і знайшоў. І ёсць сярод нас людзі, да якіх Бог на якіх шляху, можа так здаецца, выпадкова сустрэўся. Можа, я не шукаў, а тут Бог мне на галаву зваліўся, да? Паказаў сваю моц у патрэбнай цяжкой сітуацыі. Я пра яго ўспомніў. Да? А хтосьці ёсць, хто ўсё сваё жыццё шукае нейкага сэнсу, нейкай глыбіні і знаходзіць. Ось. Цікава, што рознымі шляхамі мы да гэтага скарбу прыходзім. Але так ці інакш прыходзіць момант, дзе нам трэба адказаць на гэтае пытанне. Ці гатовы ты выбраць гэты скарб?
і колькі ты гатовы за яго заплаціць. А гэта такі скарб, за які трэба аддаць усё. І гэтыя словы вельмі пужаюць, бо, здаецца, я ж усё люблю, цяжка мне ад усяго адмаўляцца. Але, можа, трэба падумаць з іншага боку, ці Бог хоча нам забраць усё, што Ён нам даў, нашыя пачуцці, наша нават здольнасць адчуваць прыемнасці. Здаецца, не, Бог жа гэта для нас усё стварыў. Але калі мы дзеля Бога паставім гэта на другое, трэцяе, чацвёртае, пятае месца, тады знойдзецца правільны баланс. Тады ўсё гэта будзе працаваць. От глядзіце, як я сёння заўважыў, як кажа сёння другое чытанне. Бог кажа, што кожны з нас пазнаны праз Бога, а Бог кожнага з нас пазнаў. Для чаго Ён нас прадвызначыў? Прадвызначыў быць падобнымі да вобразу Сына Свайго. То бок мы прызначаныя для таго, каб мы сталі Езусамі Хрыстамі, каб мы адкрылі ў сабе ўжо даўно напісаную ў нас ікону Сына Божага, дзіцяці Божага, каб мы чынілі рэчы, справы, якія чыніў Езус, каб мы навучыліся любіць, як любіць Езус. Гэта галоўнае нашае прызначэнне, гэта наш скарб, гэта тое, што робіць нашае жыццё шчаслівым і напоўненым. А цікава, што тут Павел, пішучы да рымлянаў, таксама адчувае, што няпростае заданне. Да? І ён кажа, што ж скажам на гэта, калі Бог за нас, хто ж супраць нас? І кажа, такое пытанне задае. Той, які Сына Свайго не пашкадаваў, але аддаў яго за ўсіх нас. Як жа нам не дасць і разам з ім усяго? Мы бачым, што Бог, калі кажа нам, прадай усё і вазьмі Хрыста, Ён тут жа і кажа, я разам з ім табе дам усё, усё астатняе. Да? Езус кажа, шукайце найперш валадарства Божага, а ўсё іншае вам дадасца. І сённяшняе слова, яно зноў запрашае нас паглядзець на нашыя прыярытэты. Каго я шукаю, альбо чаго я шукаю кожны дзень. Усё роўна, калі прыходзіць момант нейкія важныя рашэнні ў жыцці прымаць, я маю ў галаве нейкі крытэрый, ад чаго я адталківаюся, прымаючы гэтае рашэнне. І ці гэты крытэрый, гэта Езус Хрыстус, Яго любоў, ці гэта адносіны шчырыя любові, якія Ён нам прапануе, ці гэта штосьці іншае, ці гэта багацце, ці гэта грошы, ці гэта свой статус, свая рэпутацыя, штосьці яшчэ, свая безапаснасць, свае граніцы, там яшчэ штосьці. Ці ўсё ж такі Езус Хрыстус? Гэта непростае пытанне. Яно патрабуе многіх дзён хоць патрошку разважаць, многіх дзён размовы з Хрыстом. Але важна пра гэта памятаць, дарагія браты і сёстры. Быў такі матэматык і філосаф Паскаль, і таксама вельмі падобна пісаў яшчэ адзін вельмі класны філосаф Кёркегор з 19 стагоддзя. Яны адрознівалі 3 віды дабротаў у жыцці чалавека. Ёсць даброты, можна сказаць, такія пачуццёвыя, прыемнасці. Да, там, паляжаць на пляжы на сонейку, пасмакаваць там смачнага кваса, не знаю, нейкі камфорт займець дома, ремонт зрабіць, і так далей. Гэта даброты пачуццёвыя, да, якія, хораша, добра нам у іх. Але мы гэта зрабілі, мы гэта атрымалі, мы, не знаю, наеліся вельмі смачна, піцы, ці там котлеткі, ці яшчэ чагосьці. Праходзіць трошкі часу, што далей, да, штосьці яшчэ трэба з'есці. Яны часовыя. Яны не напоўняць нашага жыцця, хоць яны самі па сабе добрыя. Ёсць другі ўзровень, даброты інтэлектуальныя, даброты розуму, дзе чалавек пазнае, дабро пазнання, пазнання нейкіх праўдаў жыцця, пазнання нейкіх прынцыпаў, як устроены гэты свет. Гэта трывае даўжэй, гэта таксама чалавеку дае дабро, нейкае насычэнне. Але гэта таксама не ўсё. Самы высокі стан, самы галоўны, яны азначалі даброты сэрца. І гэта не пра пачуцці. Даброты сэрца, сэрца это такі орган, які заўсёды шукае шчырай любові. Сэрца нашукае супакою у Богу.
Сэрца – это орган, які шукае заўсёды Бога, калі гаварыць па-простому. І вось толькі тады, калі сэрца будзе насычана, усё іншае таксама будзе насычана. А нават калі іншае не будзе насычана, гэта не будзе выбіваць нас з каляі. І вось да гэтага запрашаю вас, дарагія браты і сёстры, каб паглядзець на сваё жыццё. Якія каштоўнасці я маю, за якія я гатовы змагацца і аддаць усё. Амен. Вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога. З вераю ў збаўчую моц Езуса Хрыста ўзнясём праз яго пасрэдніцтва да Бога Айца нашыя супольныя малітвы. Молимся за святы касцёл, каб яго вера, надзея і любоў паказвалі свету шлях да Божага валадарства. Цябе просім. Молимся за святога Айца, каб пад кіраўніцтвам Духа Святога ён садзейнічаў умацаванню сярод хрысціянаў сапраўднай еднасці. Цябе просім. Молимся за кіраўнікоў дзяржаў, каб вырашаючы цяжкія праблемы, яны кіраваліся прынцыпам агульнага дабра для ўсяго грамадства. Цябе просім. Молимся за маладых людзей, якіх Хрыстус кліча прапаведваць добрую навіну аб Божым валадарстве, каб дзеля яго яны змаглі пакінуць усё і знайшлі ў гэтым сапраўднае шчасце. Цябе просім. Молимся аб добрым надвор'і на час сёлетняга жніва. Цябе просім. Молимся аб здароўі, Божым благаслаўленні, апецы Маці Божай для Паўла, Рэгіны і Паўла. Цябе просім. Молимся аб Божым благаслаўленні, апецы Маці Божай для Даніла Чура з нагоды дня нараджэння. Цябе просім. Молимся аб Божым благаслаўленні і хутчэйшым выздараўленні для Івана. Цябе просім. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай святой літургіі, каб мы ўмелі дзякаваць Богу за атрыманую ад яго дапамогу. Цябе просім.
Просим Тебе, Боже, учини, каб мы не переставали узносить до Тебе молитвы и вучились распознавать Твою волю. Праз Христа, Пана нашего. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Усемагутны Боже, прими дары, якія мы Табе складаем з таго, што, дзякуючы Твоей шчодрасці, атрымалі. Няхай праз моц Твоей ласкі гэтая ахвяра асвяціць наша зямное жыццё і прывядзе нас да радасці вечнай праз Христа Пана нашага. Пан з вами. Угору серцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа. У Табе мы жывем, рухаемся, існуем, і ў нашым зямным вандраванні заўсёды адчуваем Тваю дабрыню і носім у сабе задатак вечнага жыцця. Бо маючы першыя дары духа, праз якога Ты ўваскрасіў з мёртвых Езуса, мы спадзяемся атрымаць вечны ўдзел у пасхальнай таямніцы. Таму з анёламі мы Цябе праслаўляем, з радасцю усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Осанна на вышинях, благословленный Твой, кто приходит у имя Пана.
Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Im śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznają Twoją воскресение i czekają Twojego przyjścia. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас згоднымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апостоламі, са святым Францішкам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча Всемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Атрымалі мы Духа Святога, які нас учыніў дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць: Ojcze nasz, który jest w niebie, święcimy imię Twoje, przyjdź володарstwo Twoje, будь воля Твоя, jak u niebie, tak i na ziemi. Chleba nasza, что днем нам, дай нам сегодня.
Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Езу Хрысте, Ты сказаў апостолам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божий, який береш на себе грані світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грані світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Вось Езус Христос, баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, шчаслівыя пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа. Благослови, душа моя, Пана, и не забывай про все Его добродействия. Який
не помираю, да веру воскресаю. Молимся. Пане наш Божа, мы приняли наисвятейший сакрамент вечный успомин муки Твоего Сына. Учини, каб гэты дар Яго невыказной любови паспрыяў нашаму збаўленню праз Христа Пана нашага. Послухайте, калі ласка, парафіяльныя аб'явы. Дзякуй вам за супольную малітву, за кожную ахвяру, дапамогу на карысць касцёла і кляштара. Дзякуй, што таксама троху вытрымалі пропаведь, таму што я заўсёды, калі саскучуся па парафіі, нядаўненька я тут на 10 не вёў імшу, дык заўсёды доўга гавару. Таму дзякуй вам за таксама зычлівасць, за ўвагу. Асаблівая падзяка тым, хто клапоціцца пра чысціню касцёла, тым, хто прыбіраў касцёл на мінулым тыдні. Дзякуем усім, хто ахвяраваў і ахвяруе на аднаўленне буцлаўскага абраза святога Францішка, які знаходзіцца некаторы час у нашым касцёле. За кожнае дабро няхай узнагародзіць вас Пан Езус і святы наш Айцец Францішак. На гэтым тыдні адзначаем. У сераду 29 ліпеня успамін святых Марты, Марыі і Лазара, сяброў Езуса Хрыста. У пятніцу 31 ліпеня успамін святога Ігнацыя Лайолы, прэзбітэра. У суботу 1 жніўня успамін святога Альфонса Марыі Лігуоры, біскупа і доктара касцёла. Прыгадаю, што да 20 жніўня можна паступіць у Менскі тэалагічны каледж, выбраць які-небудзь сабе накірунак. Гэта магчымасць паглыбіць свае рэлігійныя веды і таксама знайсці магчымасць служэння ў каталіцкім касцёле ў Беларусі. Заахвочваем, падрабязную інфармацыю можна атрымаць у братоў. Таксама такая аб'ява, калі нашымі малітвамі Бог таксама дазволіць, усё атрымаецца 29 жніўня, праз месяц, у Жупранах будзе вялікая урачыстасць, кансэкрацыя касцёла. Урэшце, за 150 год, як касцёл там існуе, заўсёды некалькі разоў зрывалася гэтая кансэкрацыя. І спадзяемся, што атрымаецца ўжо ў бліжэйшы час гэта здзейсніць. Гэтая парафія нам ужо не чужая. Ксёндз Артур да нас прыязджаў, усе яго любім, ведаем. Ён нас усіх сардэчна запрашае на гэтую урачыстасць. Арганізуецца аўтобусная пілігрымка з нашай парафіі. Адпраўленне аўтобуса будзе о 8:30 з паркоўкі ля гандлёвага цэнтра «Тройка» у Маладзечне. Будзе прыпынак каля касцёла ў Лебедзева о 8:50. Кошт удзелу 20 рублёў, запісацца можна ў парафіяльнай краме. Яшчэ такая важная аб'ява. Рэлігійная місія, дабрачыннае каталіцкае таварыства «Карытас» Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі рэалізуе праект з хатнімі жывёламі і прапануе патрабуючым кур-нясушак 9 штук і пеўня 1 штука. Павінен справіцца. Катэгорыя патрабуючых – пенсіянеры, інваліды, шматдзетныя сем'і. Каб атрымаць дапамогу, неабходна запісацца ў Дамінікі. Нумар тэлефона ёсць на дошцы аб'яваў на сайце. Калі ласка, тэлефануйце ў працоўны час. Гэта значыць з 9 до 17. Не раней, не пазней. Працоўны час гэта абмежавана. І трэба падрыхтаваць неабходныя дакументы. Ксеракопія пашпарта, апошняя перадапошняя старонкі і прапіска, ксеракопія пенсійнага пасведчання ці пасведчання інваліда, альбо для шматдзетных сямей копія пасведчання адпаведнага. На месцы запоўніць заяву на атрыманне дапамогі. Колькасць курачак абмежаваная, таму, калі ласка, паспяшыце. Яшчэ такая аб'ява, не правяраў перад імшой, але павінна, здаецца, яшчэ быць. Дзякуючы вам, многа атрымалі мы такой цудоўнай дапамогі у выглядзе закатак розных, агародніны, садавіны, на пілігрымку, на летнікі, на рэкалекцыі для моладзі. І паспяхова
многія банкі мы ўжо слоікі мы спустошылі, нам столькі слоікаў не патрэбна, і перад касцёлам там павінны стаяць слоікі, можа ўжо разабралі, не ведаю, але можна іх сабе ўзяць, каб іх зноў напаўняць. Яшчэ хачу ад усяго сэрца нашага міністранта Даніка. Уже з крыжом там стаіць. Ён пры исполнении павіншаваць з днём нараджэння, 13 год. Это ўжо цудоўны час. Просім абласлаўленні для яго сям'і. Дзякуем за паслугу ў нашым касцёле. І як мы абяцалі на мінулым тыдні пасля святой імшы, бо ўчора быў успамін святого Хрыстафора, альбо Крыштафа, па-рознаму яго называюць, паблагаславім транспартныя сродкі. Я выйду на паркоўку, памалюся за кіроўцаў і паблагаслаўлю транспартныя сродкі. Шчыра вам дзякую яшчэ раз, прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай вас благаславіць Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Святы Арханёле Міхале. Беражы нас у змаганні, супраць спакусаў і пастак злога духа. Будзь нам абаронай, князю войска нябеснага, моцаю Божай скінуў пекла сатану, і іншых злых духаў, якія нас у душу Снують по світі. Амен.